Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш стрым са студыяй Еўрарадыё. Працягнем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І зараз наш госць у студыі, чарговы госць, заснавальнік і кіраўнік ініцыятывы BuyHelp Алексей Лявончык. Добрый день, Алексей. Добрый день. Ну что ж, я так разумею, паўтараецца нейкая схема Чарльз Шрайбман з прызнаннем экстрэміскім, не экстрэміскім. Вот BuySol стала вядома, што прызналі экстрэміскім, а BuyHelp да гэтага часу рабі што хочаш, не экстрэмісты. Ну так атрымліваецца. Хаця я вот просто, можа быць, каб ты патлумачыў нашим гледачам, потому что былі спрэчкі наконт того, что BuyHelp гэта нібыта такое падраздзяленне ці структура BuySol, і на яго таксама распаўсюджваецца экстрэмізм, ці не? Ну, BuyHelp не частка BuySol. Пачнем з арганізацыйнага кавалку. BuySol з'явіўся пазней за BuyHelp, ён з'явіўся ў жніўні 2020 года і найперш займаўся салідарнаснымі выплатамі, падтрымка стачкамаў, падтрымка звольненых. Вось, потым пайшла індывідуальная дапамога палітычным, сем'ям і гэтак далей. BuyHelp заўсёды займаўся толькі адной рэччу. Мы, як былі заснаваны ў 17 годзе, як ініцыятыва распачатая некалькімі людзьмі, мы займаліся выплатай кампенсацыі штрафаў, кампенсацыі адсіткі, ну, это так званая ежа ў так званым изолятары, і выплаты за адвакатаў. Пасля жніўня 2020 года мы дадалі яшчэ выплаты ахвярам тартур. Менавіта гэта нам дазволіла набраць такую велічэзную суму грошай, потому что, ну, на штрафы мы сабралі, умоўна кажучы, $300 000, на выплаты ахвярам тартур мы сабралі яшчэ $3 700 000. Ну, то бок, можна паглядзець, што асабліва клікнула з публікай. Мы не займаліся салідарнасным рухам, BuySol не займаўся выплатай штрафаў ці медычнымі выплатамі. Што нас аб'ядноўвае? У нас тыя самыя двое заснавальнікаў, то бок і я, і Андрэй Стрыжак з'яўляюцца заснавальнікамі BuyHelp, і я, і Андрэй Стрыжак з'яўляемся заснавальнікамі BuySol. Просто калі заснаваўся BuySol, Андрэй вырашыў прысвяціць больш часу менавіта BuySol, і зараз я, з'яўляючыся заснавальнікам, я не бяру ўдзел у штодзённым адміністраванні гэтага фонда, то бок я не ведаю, як прымаюцца там рашэнні. На мне остается просто эта пачэсная пасада, што калісьці я яго, так сказать, заснову. То самае у Стрыжака. Стрыжак не бярэ ўдзелу ў адміністраванні BuyHelp, але на ім застаецца пачэсная пасада, што ён нас калісьці заснову. Але я просто удакладнюся. Атрымліваецца, калі ты ўсё ж таки сузаснавальнік BuySol, то як сузаснавальнік ты удзельнік экстрэмісцкага фармавання. Ну, магчыма, я удзельнік экстрэмісцкага фармавання, адным фармаваннем больш, адным фармаваннем менш. Я уже па шчырасці заблытаўся, што наша любімая дзяржава выкатвала мне, таму што там быў нейкі набор артыкулаў, які ўвесь час мяняўся. Я памятаю, што нам выкатвалі BuyHelp, і мне асабіста выкатвалі фінансаванне пратэстаў. Я не памятаю, ці было гэта зроблена з фармулёўкай з асаблівым цынізмам, з асаблівым экстрэмізмам ці штосьці такое. То бок мы дакладна, у нас ёсць угалоўка за фінансаванне пратэстаў. Ці рабілася гэта экстрэмістычна ці не экстрэмістычна, я не ведаю. Можа быць, спадарства ў следчым камітэце кепска разнаюцца на структуры BuySol, BuyHelp, так што я магу сказаць, тое, што вы залічылі BuySol у экстрэмісцкае фармаванне, гэта не значыць, што вы залічылі BuyHelp. Калі хочаце ўсіх залічваць, вам трэба залічыць асобна BuyHelp. Ну, такое прагучала нават крыху са шкадаваннем такім, што да гэтага часу і не. Ну, калісьці залічаць, я б не сказаў, што са шкадаваннем. Мне не зусім зразумела логіка, але з іншага боку ёсць і палёгка. Ну, канешне, да, это медыйнае прызнанне для BuySol, я за іх вельмі рад, але з іншага боку ёсць і мінус. Тое, што у нас жа народ палохаецца посціць спасылкі з каналах, названых экстрэмісцкімі, да? Вы памятаеце, што здарылася з крупенішамі, якія абменьваліся спасылкамі на экстрэмісцкія сайты, і на абодвух яны адседзелі там 220 сутак ці штосьці такое, да? Ну, супругі Крупеніш, падаецца, прозвішча. Вось. Зараз, калі BuySol назвалі экстрэмісцкім, то ў мяне ёсць, ну, не ведаю, я баюся, што просто могуць начаць горш данаціць і з Беларусі, таму што народ зараз дзьмухае дзьме на зімнае.
Вот. Не вельмі хацелася б, каб гэта адбывалася, таму што у нас з байсолам мы розныя ініцыятывы, але у нас наладжаная кааперацыя, напрыклад, той самы ветэранскі праект, калі вы памятаеце, калі мы прымусілі фактычна Лукашэнку зрабіць то, што ангельцы называюць about face, то бок развярнуцца на 180 градусаў, сказаўшы спачатку, што ён не будзе плаціць ветэранам рэгулярныя гэтыя выплаты да 9 мая, а пасля таго, як мы абвясцілі гэты збор, гвалтоўна гэтыя выплаты ўсім пачаліся, так? То бок гэта наш супольны праект. Наш супольны праект з байсолам гэта тэрміновы рэлакейт, таксама, то бок вываз людзей, якія знаходзяцца у чорным спісе, тое, што я недавно пісаў на Фейсбуку. Але мы для мэтаў гэтых праектаў ствараем менавіта асобныя, так сказаць, ну, асобныя групы, да, ці штосьці такое. То бок мы не зліваемся, мы дзейнічаем як асобныя ініцыятывы. Так вось, той, што б'е па байсолу, б'е і па байхелпе. Абсалютна. То бок, калі байсолу стануць горш данаціць з Беларусі, таму што яго занеслі ў экстрэмісцкі спіс, а народ у нас можа баяцца не тое, што там заданаціць з Беларусі экстрэмістам, а спасылку даць на экстрэмісцкі канал, бо мы назіралі гэта. Вось. То гэта ўдарыць і па нас, таму што мы кааперуемся ў некаторых вялікіх выплатах, напрыклад, выплатах некаторых асабліва вялікіх, так сказаць, сумаў, якія дзяржава патрабуе з асобных нашых аплікантаў. Не шмат дзе, але мы выстаўляем асабліва вялікія штукі на асабістыя, ну, як бы, зборы здараецца на байсоле. То бок, да чаго я ведаю, што калі гэта б'е па аднаму, то гэта б'е па ўсіх. Ну что ж, у прынцыпе, людзей, якія баяцца посціць экстрэмісцкія там спасылкі з экстрэмісцкіх каналаў ці данаціць на ініцыятыву аб'яўленую экстрэмісцкага фармавання, іх можна зразумець. Асабліва з улікам таго, што вось прыцягваюць да адказнасці менавіта за гэта зараз. Ну, але я спадзяюся, што ўсё ж такі праца працягнецца і, ну, как бы насуперак усяму ўсё будзе у вас у тым сэнсе добра, што вы зможаце дапамагаць і надалей і людзям, якім гэтая дапамога патрэбная. І мы, байсол, і будзем і далей працягваць дапамагаць. Нас не спынілі спробы замарозкі рахункаў, у байсола ёсць свае метады завядзення грашэй, у нас ёсць свае метады завядзення грашэй, і та каманда, якая я не ведаю, як байсол аперуе, але тая каманда ў байхелпе, якая займаецца выплатамі, яна так і засталася ў тым самым памеры і ў той самай актыўнасці, як і была на пачатку гэтага года, так што мы ўсё яшчэ збіраемся гэта рабіць, аж пакуль у нас будзе патрэба. Алексей, я зараз да тэмы, з якой мы, ў прынцыпе, гэта зараз павінны былі, просто гэта апошняя навіна, не маглі не абмеркаваць. Я зараз да цябе, як да чалавека, які шмат вандраваў, шмат дзе, у якіх краінах жыў, тым же самым Афганістане, там вот і іншых краінах таго рэгіёна, тых краінах, адкуль апошнім часам да нас у Беларусь ехалі так званыя турысты, якія раптоўна спачатку у прапагандыстаў беларускіх перайменаваліся ў мігрантаў, а потым яны сталі уцікачамі. Хаця ўсе маюць турыстычныя візы беларускія. Так вось, ведаючы гэты рэгіён, ведаючы менталітэт, характар гэтых людзей, ну, ўсё-такі жыў разам з імі, працаваў разам з імі. Скажы мне, вот твоё меркаванне, яны зараз вяртаюцца і просто перапоўненая мясцовая прэса аповедамі гэтых людзей, якія сутыкнуліся са здзекамі з боку беларускіх сілавікоў, з тым, што іх рабавалі, адбіралі тэлефоны, білі, ну і гэтак далей, і гэтак далей. Ну, наколькі ёсць уяўленне ў беларусаў, там жывуць людзі гарачыя, помслівыя і лёгкія на джихад, так бы мовіць. Якая будзе рэакцыя, на твой погляд? Ну, джихаду не будзе, не думаю, як бы, што б не адбылося, якія б людзі на нас не прыязджалі, трэба разумець, што да вайны Сірыя была, я ўжо казаў на папярэднім этэры, калі ты пытаўся, Сірыя была нармальнай такой страной середнячком, вось як нашы ўсходнія суседзі кажуць, да? То бок, гэта не быў паўднёвы Судан, то бок, дзе шмат нафты, але няма ніякай грамадскай арганізацыі, таму што нядаўна скончылася грамадзянская вайна. Іракскі Курдыстан таксама і пасля амерыканскага ўварвання хутка стаў самым стабільным рэгіёнам у Іраку, цалкам, хутчэй за ўсіх адкрыўся на ўсіх.
То бок калі мы кажам пра вось гэтыя дзве краіны, я не думаю, што там ёсць такі наратыў помсціць, там досыць адукаванае насельніцтва, то бок яны вярнуліся, гэтыя гісторыі праточацца праз усё грамадства, яны зразумеюць, што з Беларусю нельга мець справу, можа калісьці туды паедзе беларус, яго запытаюцца адкуль ты, ён скажа з Беларусі, можа быць яны скажуць, ну вот я съездил к себе, а там со мной обошлись плохо, але на гэтым прынцыпе скончыцца, я не думаю, што там будзе нейкі там это разумеется, то, что мы называем джихадом, вот в таким сенсе, как бы исламский терроризм, да, не будем путать со словом джихад, який сам по себе означає, наколькі я разумею, мае іншыя карані, мае значэнне там самаўдасканаліванне праз унутраную барацьбу з сабой, штосьці такое. Ісламскі тэрарызм, ён і гэтым насельніцтву ён, в прынцыпе, не ўласцівы. Гэтыя людзі не будуць падрываць сабе, прыязджаючы ў Беларусь, падрываць, каб помсціць за, не ведаю, за тое, што з імі кепска абышліся. Вот. Просто не будзе ніякіх... Мне адчуванне, што не будзе ніякіх наступстваў. Першая, Беларусь, гэта для іх такі вінцік, ну, вот здарылася і здарылася. Іх выкінулі назад, хтосьці застаўся, хтосьці паедзе ў Расію, хтосьці трапіў у Польшчу. Калі знову хтосьці ў Беларусі скажа, прыязджайце, мы вас прапусцім, яны знову паедуць. Это я вам гарантую. Никто не скажет, мы там были, вы нас подманули, мы до вас больше не поедем. Не, ну одна, я разумею, одна справа подманули. Абяцалі там вот эту так званую, як зараз называюць, сцяжынку Лукашэнкі, але ну не атрымалася. Іншая справа, калі на месцы тыя, хто цябе, в прынцыпе, вот так вот падмануў і запрасіў, потым пачынаюць з цябе здзекавацца, рабаваць, выбіваць грошы, красці тэлефоны ці адбіраць і гэтак далей. Гэта вот, ну, как бы іншая зусім справа. Іншая справа, але мне падаецца, ўсё адной нагоды для помсты гэта не будзе. Вот, ну, давай, ну, не ведаю, можна ўзяць поток мігранцкі 15-го года праз з экватарыяльнай Афрыкі, з Судана, напрыклад, да, праз паўночную Афрыку ў Італію. Што адбывалася па дарозе там для чалавека, які вырашыў пакінуць там штат Кану ў Нігерыі, дзе зараз пануе сапраўдны шарыят у кепскім сэнсе гэтага слова, да, і даехаць да Італіі. Дык яго на кожнай мяжы спрабавалі раздзець. Прычым не проста раздзець там ад грашэй, яго вымагалі грошы пад дулам аўтамата, засоўвалі, там, не ведаю, датыкалі рулю аўтамата там да вуха і казалі, там, не ведаю, здымай апошнія лапці, боты, а то мы цябе прыстрэлім і кінем там, а мы ўсё ведаем, што якая, так сказать, парадачак на той момант панаваў у Лівіі, у той самай, да, і наколькі, так сказать, быў кантроль урада над гэтай краінай. Ось, то бок, яны там прайшлі праз не меншы гвалт, мягка кажучы, да, на што, уласна кажучы, Еўропа зноў-такі заплюшчыла вочы, таму што ў нейкі момант ім стала больш важна спыніць гэтую хвалю, і таму яны пачалі даваць грошы Лівіі, не Лукашенко не дадуць, тому што Лукашенко не генераваў гэты поток, да, а лівійцам давалі, тому што яны просто былі пасіўна-транзітнай краінай. Каб, ну, гэта спынілася. І яны заплюшчвалі вочы, што лівійская памежная ахова, там, Coast Guard, да, вось бераговая ахова, яны таксама займаліся рабаваннем гэтых мігрантаў і гэтак далей. Ну, помсты ж не было, зноў-такі, разумееш? То бок, мне падаецца, што асадачак астанецца, вот. І я не ведаю, ці будуць, умоўна кажучы, нашыя людзі, які будуць ездзіць ад нас у той рэгіён, трохі меншай бяспецы, да? Але улічваць тое, што там зараз з паездкамі ўвогуле цяжка, можа да таго часу ўсё і ўладзіцца. Але Беларусь занадта незначны эпізод у вось гэтай спробе выехаць з таго рэгіёну. Таму што гэтыя людзі, яны спрабавалі усімі шляхамі выязджаць. Яны спрабавалі выязджаць праз Турэччыну, яны спрабавалі выязджаць праз Турэччыну, праз Егіпет, туды Грэцыю знізу, каб патрапіць, да? Яны спрабавалі ўсе шляхі. Быў нават шлях выязджаць праз Расію на роварах у Нарвегію. Там Нікель, Кіркенес, падаецца, два гарады, расійскі і нарвежскі. Ось. Нідзе ж не было ніякіх такіх вось інцыдэнтаў, хаця, напрыклад, ты ж таксама, я думаю, памятаеш эрдаганаўскі адвенчур, калі ён пазваў мігрантаў, якія жывуць у Турэччыне, курдаў тых самых, якія ўжо аселі, штурмаваць грэцкую мяжу, кажучы роўна тое самае, што сказаў Лукашенко. Ён сказаў, Грэцыя, Еўрасаюз адкрыты, ідзіце. Вот. І, канешне, большая частка пайшла. Ну, грэкі афанарелі ад гэтага, паступілі амаль як, ну, палякі. Яны проста іх пашлі выштурхоўваць назад, пабудавалі забор, былі там бойкі каля Эвраса. Вот.
Гэтыя людзі разварочваюцца, а ззаду турэцкая армія таксама стаіць і говорыць: не, вы назад не пойдзеце, вы застанецеся тут і будете далей штурмаваць, а хто хоча на аўтобус назад, таму мы почки адаб'ём. Я чытаў вот такое, да, что там спрабавалі наняць аўтобус, каб з'ехаць ад мяжы групы, да, гэтыя машины просто спынялі на дарогах падалей, усіх вышвырвалі, збівалі і адпраўлялі назад, язджай да мяжы. Ну потым, як Брадагану гэта надакучыла, і у яго з'явіліся эканамічныя праблемы, і ён, так сказать, адваліў ад гэта. Ці стала горш ад гэтага ў сэнсе, не ведаю, тэрарызму ў Турэччыне, горш за тое, што ўжо было, не стала, разумееш. То бок з гэтых людзей пакарысталіся, жорстка пакарысталіся, то бок яны сталі інструментам у руках чалавека, які хацеў, не ведаю, паставіць у развяз на калені ў сваёй хворай фантазіі, не ведаю, як ён збіраўся гэта рабіць, але тым не менш. Я не думаю, што яны гэта забудуць, як бы, ну, так, мягка кажучы, Беларусь для іх зараз будзе вельмі доўга асацыявацца з краінай, дзе цябе там пакідаюць у лужыне валяцца там на мяжы просто таму, што нейкая вялікая галава загадала рабіць гэта такім чынам. Але не будзе ніякага, мне падаецца, помсты, яны просто будуць шукаць іншы выезд рэгіёна. Добра, зараз мы абмяркоўвалі стаўленне, ну і магчымую рэакцыю на ўсё гэта звычайных людзей, шараговых. Калі казаць пра дзяржаўны ўзровень, вось, да прыкладу, ад МЗС Беларусі, ад Макея прыязджае пасланец там наладзіць нейкія стасункі, я не ведаю, той же самы Курдыстан, ці яшчэ куды-небудзь. Будзе некае такое на афіцыйным узроўні? Я думаю, что да, але тут таксама ж усё упіраецца ў грошы. Калі браць, возьми прыклад Саудаўскай Аравіі, да? Дэмакратія? Не. Але Штаты Еўропа да яе ставяцца нармальна? Так. Чаму? Нафта. То бок ёсць інтарэс. Што Беларусь, як бы, калі б у Беларусі был нейкі геапалітычны фактор, нафта, вялікія інвестыцыі, як Кітай бухвае ў эканомікі па ўсім свеце, не ведаю, вялікі рынок для міграцыі працоўнай сілы, да, то бок калі б, ну ладно, былі б іракцы, которых падштурхалі да мяжы, вось там здзекаваліся над імі, да, прымушаючы перайсці ў Польшчу. А калі б, напрыклад, просто Беларусь прыймала кучу легальных іракскіх гастарбайтараў, якія плацілі, высылалі грошы назад, з Беларусю б размаўлялі, таму што, ну, ёсць геапалітычны фактор, яна цікава. Тут што б не здарылася між імі, ўсё адно размовы будуць. Але што можа зараз Беларусь прапанаваць Іраку? Грошы? Нет. Транзит в Европу смотрели, видели, спасибо, знаем. Не ведаю, безвізавы рэжым, так он у нас то вводится, то закрывается. Да? Вы зрабілі безвіз для іракцаў, калі трэба было масава ўвозіць людзей, а потым, калі не ўдалося, знову закрылі гэты безвіз. Нейкі рэгіянальны ўплыў, у Беларусі больш няма ніякага ўплыву. То бок Беларусь для... Я не маю на ўвазе краіну Беларусь, я маю на ўвазе лукашэнкаўскі рэжым. Зараз для Іраку, зараз для Сірыі это краіна зеро, краіна 0, яна нічога абсалютна не можа прапанаваць. Ось. І таму, калі Макей туды прыедзе, з ім, ну, пагавараць вежліва нагадаюць, ветліва нагадаюць яму пра тое, што вы там мучылі нашых людзей, паціснуць рукі і развітаюцца, і все. Але стасункі з дзяржавамі просто будуць ніякія. Не думаю, што яны будуць нейкія асабліва горшыя, таму што Беларусь на геапалітычным, знешнепалітычным, перапрашаю, даля глядзе Іраку ці Сірыі, яна не існуе. Вось зараз гэты рэжым для іх это абсалютна ніхто. Еўрасаюз так, чаму Ірак пагадзіўся першым скасаваць рэйсы на прасткі ў Менск з Багдаду, калісьці тады яшчэ да ўсіх гэтых штурмаў, да? Таму што яны атрымліваюць вельмі прыстойныя грошы з еўрапейскіх фондаў развіцця. Зноwu такі, як іншыя краіны, куды у рэгіёне, куды Еўрасаюз інвестуе ў інфраструктуру, у будаўніцтва дзяржаўных інстытутаў, у абсталяванне мяжы, таму што Еўрасаюзу важна, каб у цябе пад бокам былі мірныя, заможныя, ну калі не заможныя, то прынамсі бяспечныя краіны. І, напрыклад, у Афганістане не еўрасаюзаўскія, а амерыканскія гранты складалі 50% бюджэта. Бюджэт складалі гадамі, да? То бок ты уяві сабе вось, што адбудзецца, калі Амерыка перастане фінансаваць урад Афганістана. Мы ўжо ведаем, яна перастала фінансаваць, калі талібы прыйшлі да ўлады. І зараз там амаль палова насельніцтва, аблічвае прыкладна, што палова насельніцтва будзе сядзець часткова галоднай у гэтую зіму. Ось. Калі ўсе вялікія гульцы, якія інвестуюць шмат міжнароднай дапамогі ў тую Сірыю, ну, Сірыю не, там Расія зараз сядзіць, у той самы Ірак, напрыклад, ну, Ірак просто палічыў, падумаў, ну, з Беларусі я не атрымаю ані капейкі грашэй, толькі праблемы.
а з Еўросаюза нейкія грошы до нас даходзяць. Так што, ну, сорі, але як бы, мы ведаем, каго абіраць. Тым не менш, неяк крыху раней анансавалася Лукашэнкам, што вось зараз могуць яшчэ мігранты з Афганістана пайсці, вот раз ужо узгадалі в Афганістан. З аднаго боку мы бачым, што ну нібыта гэты міграцыйны шантаж всё, але раптам штосьці стрэльне ў галаву, ці там, ці ў Беларусі, ці можа быць у Багдадзе, і поедуць люди, вот все ж таки читают же яны вот эту некую мировую прессу, ходзяць информация, ці ўсё адно скажут, ну это у курдаў не атрымалася, а мы поедем, у нас атрымаецца. Ведаеце, ситуация з Ираком и Сирией, яна адрозніваецца до Афганистана. Уже хотя бы то, что у Сирии и Ираку не голодают, у Афганистане голодают. И з гэтай краіны при магчымасці пабежыць кожны. То бок у Ираку и Сирии ёсць, скажем так, мягко кажучы, немалыя праблемы з бяспекай, асабліва ў Сірыі, бо Асад вядомы тым, што распраўляецца з палітычнымі апанентамі. І тымі, хто удзельнічаў у паўстанцкіх фракцыях падчас грамадзянскай вайны, потым склаў зброю, па іх усё адно могуць прыйсці. То бок былі рэпорты пра вялікія катоўні рэжыма і гэтак далей. Але ў Афганістане ёсць гэта. То бок талібы прыйшлі, сказалі, мы не будзем помсціцца, але яны ўсё адно помсцяцца. То бок кожны дзень нейкія даклады аб тым, што былых сілавікоў знаходзяцца там забітымі. Да? Плюс ёсць праблема генеральнага ціску на часткі грамадства, які не ўкладаюцца ў іх версію, так сказать, грамадства арганізаванага па шарыяце а-ля версія 13 века. Вот. Усе іх абяцанні, што жанчыны змогуць працаваць, засталіся абяцаннямі. Да? То бок нехта можа яшчэ застаецца працаваць, але збольшага ўсе сядзяць дома. У іх плюс як бы адская галадуха. А не забывайце яшчэ таксама, што талібы нікуды не адышлі ад таго, што яны былі пуштунскім фармаваннем, не засталіся пуштунскім фармаваннем. Яны кажуць пра інклюзіўнасць, што мы зараз у нас у нашых шарагах больш таджыкаў, то бок з поўначы вось гэтых вось людзей, да? Але тым не менш, як бы іх ідэалогія, яна засталася у корні той, што была ў 2000-х, да? І большая іх частка ядро гэта акурат пуштуны, то бок самая вялікая этнічная група, да? І то бок там ёсць пэўная, так сказать, ступень рэзентмента з боку, так, ну, падозрання, ненавісці з боку іншых этнічных груп, бо ўсе памятаюць, што талібы рабілі раней. І зараз яны таксама займаюцца этнічнымі чысткамі. Можа, не на такую скалю, як тады ў 2000-м, а зараз займаюцца. То бок, мы маем стандартныя іракскія праблемы ў выглядзе, там, сірыйскія праблемы ў выглядзе катоўняў нейкіх, але на дадатак Афганістан у нас яшчэ гэта стварэнне сярэднявечнага грамадства, дзе няма месца там ледзьве не 60% людзей, якія там жывуць, плюс помста на былых сілавіках, помста на іншых этнічных групах, плюс галадуха, тому што у талібаў няма грошай, ніхто ў іх не хоча інвеставаць. З такой краіны пабягуць усе. І пофіг, што ў Беларусі будуць іх біць, і калі яны туды трапяць, падштурхоўваць да мяжы, прымушаць жыць днямі там на мяжы, афганцы пабягуць туды, ім усё адно, ім няма чаго губляць. Абсалютна. Вось у іракцаў, у сірыйцаў ёсць куды вярнуцца. У афганцаў няма. То бок у такім грамадстве, ну, ведаючы асабістай гісторыі, я падазраю, што Афганістан, які ён быў да прыходу талібаў, вось другого прыходу талібаў, было яшчэ адносна прымальнай краіны, нягледзячы на тое, што небяспечнасць у ім нарастала з кожным разам, бо талібы бамбілі ўсё больш, урад кантраляваўся менш, але тым не менш, гэта была яшчэ краіна, якую можна было там з нацяжкай назваць, ну, не зусім failed. Зараз гэта абсалютна failed state. І калі у афганцаў, скажем так, здарыцца канал паляцець у Беларусь, яны паляцяць, нягледзячы на ўсе гісторыі, што адбывалася з рэакцыямі, бо ім няма чаго губляць, абсалютна. Мы ведаем гісторыі тых людзей, якія не хацелі вяртацца на радзіму і звярнуліся ў дэпартамент па міграцыі Беларусі, каб застацца ў Беларусі. Кажуць, шокерамі загналі самалёт і, маўляў, не трэба нам. Але калі от раптам сказалі б, заставайцеся, от ці шмат тых же самых курдаў засталіся по Беларусі, ці для іх все ж таки Беларусь выключна транзіт, мара Германія? Ну, не магу сказаць шчыра, я не магу даць адказ, то бок калі чалавек знаходзіцца ў сапраўднай небяспецы, як журналіст, які выкрываў карупцыю тым самым у Курдыстане, вось акурат журналіст акурат запісаў сваю гісторыю, што ён спрабаваў прасіць прытулку у міграцыйнай службе ў Беларусі, яго шокерам загналі ў самалёт, так?
То бок, але калі чалавек реально разумее, што ў Германію яму не правацца, а назад ему дарогі няма, гэты чалавек хутчэй за ўсё б застаўся. Але большая частка гэтых людзей, якая бегла, ну, у маім разуменні, гэта ўсё-таки тыя, каму такая уж непасрэдная небяспека на радзіме не пагражала. Вось абсалютна. Я кажу про Ірак у першую чаргу, я не кажу про Курдыстан, я не кажу про Афганістан. І у курдаў вялікая дыяспора ў Нямецчыне, вот, якой у Польшчы няма. Ну, усе ведаем міграцыйную польскую палітыку да апошніх гадоў, што я калі прыехаў сюды, вось мая асабістая ілюстрацыя, я калі прыехаў сюды ў 7-м годзе, на плакатах не было ніводнага ні белага твару на рэкламе, а калі адзін чорны твар з'явіўся на нейкай спартовай рэкламе ў 12-м годзе, пачалася просто страшная бойка на тэму, а чаму не мясцовыя павесілі, вы што там не маглі знайсці кагосьці пабелее. Зараз ужо як бы іншая сітуацыя, да? То бок за 8 год вельмі шмат што змянілася. Але тым не менш курдская дыяспора тут адсутнічае, так? Як і ў прынцыпе чачэнская яшчэ да нейкай ступені ёсць. Тыя, хто збягалі ў 90-х, яны тут засталіся часткова паехалі ў Нямецчыну. То бок чачэны, калі яны беглі, яны маглі б трапіць заставацца тут. У іх ёсць падтрымка здесь. У курдаў вось гэтая падтрымка, яна ў Нямецчыне. То бок яны лагічна едуць у краіну, дзе ўжо нехта асяліўся. Як туркі ехалі, тады вялікая пераезд туркаў, да, калі Нямецчына адбудоўвалася, яна запрасіла кучу турэцкіх людзей, гастарбайтары, якія засталіся потым у краіне. Праблема з грамадзянствам, якіх дагэтуль, дарэчы, не вырашаны, не таму, што яны не хочуць інтэгравацца, а таму, што ёсць праблема падвойнага грамадзянства у Нямецчыне, і маладыя туркі яны не хочуць аддаваць турэцкі пашпарт. Вот. І паколькі яны бачаць гэта як дыхатамію, да, то бок альбо турэцкі, альбо нямецкі, то яны застаюцца больш туркамі, чым немцамі. Ну, зараз ось кааліцыйны ўрад Шольца, ён плануе гэта змяніць і дазволіць падвойнае грамадзянства, спадзяючыся на тое, што усе маладыя як бы, ну, іншаземцы не з Еўрасаюза, з кім нельга мець двайнога грамадзянства, такім чынам просто будуць лепш інтэграваныя. Так вось у курдаў роўная сітуацыя, яны едуць, ну, ты прыязджаеш у чужую краіну, сацыял же невялікі, ну, то бок это міф, насамрэч, што сацыял у Еўропе, ён такі велізэрны, што там можна машыну аплаціць ці штосьці такое. То бок яны ж не едуць з разваленага вайной рэгіёна. У іх ёсць пэўная ступень якасці жыцця, да якой яны імкнуцца. Жыць на, ну, я не ведаю, возьму брытанскую лічбу, я не памятаю дакладную, але я глядзеў, што мігрант, які трапіў у краіну, нерэгулярна папрасіў аб азыль, атрымлівае штосьці накшталт на чалавека 60 фунтаў на тыдзень. Ну, 60 фунтаў на тыдзень на Лондан, гэта і ўжо няма. Ты яго вдохнуць не паспеў, разумееш? На не Лондан, ну, 2 разы можаш удыхнуць. Табе там нават ежа на тыдзень не хопіць купіць, а табе яшчэ трэба там іншых кучу выдаткаў на дзяцей і ўсё астатняе, да? Яны хочуць працаваць і жыць больш-менш не горш, чым яны жылі на радзіме. А на радзіме, як я кажу, все-таки Сірыя была страной середнячком. І тое самае магу сказаць про Курдыстан. Не середнячок, але так. Ну, не дно, мягка кажучы. І таму яны будуць імкнуцца ехаць туды, дзе ёсць сетка бяспекі, дзе можна ад гэтай сеткі адштурхнуцца і хутчэй дасягнуць пэўны ўзроўню жыцця, чым стартаваць з сацыяльных выплат, якія знаходзяцца на ўзроўні, каб з голаду не памёр. І тое. Алексей, яшчэ адна тэма. Мы ўжо закранули рэгіён, які ты добра ведаеш, вось тыя арабскія краіны, але ты шмат вандраваў, працаваў, жыў у еўрапейскіх краінах, ведаеш, як яны працуюць і як яны ўплываюць. Я ўжо не кажу пра Беларусь. Такім чынам, санкцыі. Тваё стаўленне да 5-го пакета санкцый, ну і плюс санкцыі адначасова былі ўведзеныя ЗША, Канада, Великабрытанія. Як ты іх ацэньваеш і ці спрацуюць? Хорошее пытанне. Я б сказал так, что я не упэўнены, што як бы ну, тут пытанне, чаго санкцыі хочуць дасягнуць. То бок, калі дэклараваная мэта санкцый пасадзіць Лукашэнку за стол перамоваў, адмяніць, выпусціць усіх палітычных і правесці свабодныя выбары, то тут не спрацуе нічога. Пацыент даўно ўжо не адэкваце. Вот. То бок, для гэтага ты санкцыі ўводь не ўводь, будзе тое самае абсалютна. Калі казаць пра санкцыі як пра маральны абавязак, ну, маральны абавязак не мае мэты. Ці ёсць маральны абавязак гэта ўвесці, бо інакш ты не зможаш паглядзецца ў люстэрка. Да? Ну, то бок, ёсць пэўныя рэчы, па-за якімі еўрапейскія краіны не маглі нічога не рабіць. Да? То бок, можна было не рабіць, калі Лукашенко загадаў знікнуць некалькіх
апозіцыйных фігур у 90-е годы. Можна было нічога не рабіць, калі з'явіўся палатачны намётавае мястэчка у Менску маленькае ў 6-м годзе. Можна было нічога не рабіць у 10-м, калі там уже нешта зрабілі, бо там уже занадта брутальна выглядала. Можна было валакчы ногі і ўводзіць сімвалічныя санкцыі пасля жніўня, таму што зноў такі у цябе як бы пэўныя геапалітычныя аспекты ёсць на тэму таго, што Беларусь транзітная краіна, яна трымае поток мігрантаў, да ўвогуле як бы Еўрасаюз ніколі не адрозніваўся, так сказаць, асабліва нахабнай замежнай палітыкай. Але калі табе ўганяюць самалёт, калі табе ўстрайваюць міграцыйны крызіс, то бок б'юць па двух самых балючых кропках, то бок бяспека і міграцыя, то тут просто нічога нельга было не зрабіць. То бок давай буду цынічным, да? Гэтыя санкцыі яны былі ўведзеныя не дзеля беларускага народа. Гэтыя санкцыі былі ўведзены таму, што Еўрасаюз убачыў, што пацыент перайшоў рысу, за якой ён просто павінен быў нешта рабіць, бо інакш бы сказалі, што гэты блок абсалютна імпатэнтны, калі справа датычыць міграцыі бяспекі. Міграцыя бяспека — гэта самая балючая рэч. Канешне, гэта падаецца пад іншым контам, але тут была просто прымус, бо зараз не зрабіць нічога ўжо было нельга абсалютна. І ў Еўрасаюзе насамрэч цудоўна ведаюць, што пацыент даўно ад'ехаў і што пацыенту нельга, скажем так, ад яго нельга нічога выбіць, ён не пойдзе за стол перамоваў. Ён нават з Пуціним не гатовы быў ісці на стол перамоваў. Памятаеш, калі было на пенсію ў міграцыйным крызісе, Пуцін нешта там спрабаваў казаць на тэму, трымацца асстаронька, як кажуць украінцы. А быў адзін выпуск, не памятаю які, навінаў на БТ, дзе на Расію, на Крэмль пачалі гнаць. Вось як гнаць, як на Еўропу пачалі гнаць на Расію. То бок, я думаю, што і Крэмль усведамляе, што вот тут сядзіць чалавек, з якім немагчыма дамовіцца. Еўропа таксама усведамляе. То бок, з гледзяшча прымусіць гэтага чалавека пайсці на сустрач, там выпусціць кагосьці? Не. З гледзяшча маральнага абавязку, да, але маральны абавязак зноў такі не мае ніякіх асаблівых мэтаў. Ты просто не можаш гэтага не зрабіць, каб не ўпасці ў сваіх уласных вачах. З гледзяшча сваёй асабістай бяспекі, да, Еўрасаюз гэтага дабіўся. Ці даць гэта нешта Беларусі канкрэтна? Так вось Беларусі, як і любой іншай краіне дагэтуль, нічога ніхто не дасць, апроч саміх беларусаў. Просто ёсць розніца, ці будзе дапамога гэтым беларусам, ці не. Але ніводныя санкцыі ніколі не спрацоўвалі, ніколі не спрацоўвалі, калі народ сядзеў на месцы пасіўна. Да? Я не кажу, што ў Беларусі адбываецца пасіўнае сядзенне на месцы, я просто кажу, што да, санкцыі павінны быць, таму што іх не можа не быць. Да, у цябе ёсць падтрымка грамадзянскай супольнасці. Але рэшту павінны зрабіць самі беларусы. Санкцыі тут не дапамогуць. На заканчэнне коротка, ось ты сказаў, што ўсё ж такі санкцыямі прымусіць сесці за стол перамоваў, там ці вызваліць палітвязняў, ці прымусіць правесці свабодныя выбары, не атрымаецца. Зараз мы бачым, Святлана Ціхановская сустракалася з кіраўніцтвам АБСЕ, зайшла размова ізноўку пра перамовы з беларускім рэжымам. Суздальцаў нават напісаў, выглядае гэта ўжо неяк так вот, не вельмі добра, все разумеюць, што ніякіх перамоў не будзе, і вот зараз такое вот, как блюзнерство выглядае. Як ты думаеш, ці не час адмовіцца ўсё ж таки офісу Ціхановскай, увогуле апанентам рэжыма ад самой этой ідэі перамоваў? Ці ўсё ж таки вопыт Польшчы, салідарнасці не дае? Мне падаецца так, што у дыпламаты размаўляюць з усімі. Размаўлялі з Каддафі, размаўлялі з суданская дыктатара звалі, размаўлялі з эрытрэйскім кіраўніцтвам, хаця Эрытрэя гэта горш за Паўночную Карэю. Просто ты не можаш сказаць, мы з вами не будзем размаўляць. Мала ці што, можа раптам у чалавека здарыцца прасвятленне, і ён пойдзе на перамовы. Ніхто гэта не ведае. Але канал нейкі павінен быць пакінутым адкрытым. Гэта базавыя асновы дыпламаты, мне падаецца, тут усё правільна робіцца. Просто попыт на перамовы павінен быць вельмі жорстка абмежаваным. Перамовы могуць толькі весціся пра вызваленне палітвязняў і пра прызначэнне новых выбараў, свабодных выбараў. Усё. Ён на гэта ніколі не пойдзе. Але калі тэарэтычна раптам гвалтоўна здарыўся бы цуд і чалавек на гэта бы пайшоў, то ў такім выпадку яму трэба даць гэтую магчымасць. Гэта не будзе. Ні ў якім выпадку. Але трэба яму даць гэтую магчымасць.
Калі браць параллели з Польшчай, я все-таки думаю, что тут есть капитальная розница. Все-таки Ярузельский был поляком. Лукашенко, в сэнсе, был полякам у тым сэнсе, што ён польскі афіцэр, ён не манкурт, ён ведае народ, з якога ён паходзіць, нягледзячы на тое, каму ён служыў. Лукашенко не мае ніякай этнічнай ці там каранёвай сувязі з Беларусю абсолютно. Яму пофіг. Я не ведаю, што ім кіруе. Улада ім кіруе, ці жаданне ўвайсці ў гісторыю. Але калі Ярузельскі зразумеў, што гульня прайграна і лепш зысці, так сказаць, з рэшткамі там таго, што засталося, гульня прайграна, было зразумела, што калі Савецкі Саюз пачаў загібацца, то понятно, што загібаецца спонсор, цябе палякі знясуць, бо ўжо накапілася такая колькасць праблем, што проста ўжо не выцягнуць іх. І ён тады, у прынцыпе, прапанаваў перад тым, як цябе вынеслі, практыка паказала, што калі ты доўга упіраешься, то цябе можа спасцігнуць лёс Чаўшэску. Вось, ён прапанаваў гэты выхад, думаючы, што можа быць, калі ў мяне застанецца кантроль над большай часткай парламента, я буду прэзідэнтам, то, можа быць, я змагу ўплываць. За гэты час ляснуў Савецкі Саюз, і Ярузельскі разумеў усё, гульня прайграна, ён аддае ўладу, і наколькі было магчыма ў той сітуацыі, ён заходзіць адносна дастойна. Лукашенко так не зыдзе. Лукашенко не беларус. Не ў тым сэнсе, што ён там не нарадзіўся ў Беларусі, да? Разумееш, пра што я кажу. Я маю на ўвазе, што ў яго няма повязі абсалютна з гэтай зямлёй. Ніякай. Яму ўсё адно на гэтую зямлю. Ён, калі б яму было выгодна, ён бы казаў, што беларуская мова самая дасканалая, ангельская там поруч не стаіць, да? Але яму было выгодна сказаць, што расійская мова самая дасканалая, беларуская гэта там недадзелка нейкая, да? Вось і ўсё. Што ім кіруе, я не ведаю. Але да, канал камунікацыі трэба пакінуць адкрытым. Але пры гэтым трэба памятаць, што ніколі не пойдзе на гэтыя рэчы. А перамаўляцца з ім пра нейкія там лайтовыя саступкі, як мы ўжо рабілі, да, то бок гандляваць палітзняволенымі ўжо ніхто не будзе, бо занадта шмат палітзняволеных. І мне падаецца, што зноў-такі гісторыя паказвае, што калі заходзіць спонсор рэжыма, то рэжым хутчэй за ўсё лясне. Вось тады пытанне, хутчэй адказ на пытанне, як Лукашенко зыдзе, калі беларусы змогуць яго скалупнуць, бо санкцыі яго не скалупнуць. Знаходзіцца не ў Беларусі, знаходзіцца ў Крамлі. Вось калі спонсор пойдзе ў Крамлі, то ў Беларусі здарыцца в акно магчымасцяў на год 5, як кожны раз здавалася, калі ў Маскве здараліся пертурбацыі. Свой час Фінляндыя здрыснула вельмі хуценька. Удалося ўцекчы пры Балтыцы ў 90-м годзе, можа зараз удасца ўцекчы ў Беларусі. Калі лясне спонсор рэжыма. Як палякам удалося ўцекчы, калі ляснуў спонсор рэжыма Ярузельскага. Дзякуй вялікі. Алексей Лявончык, Зміцер Лукашук, Еўрарадыё. Слухайце, глядзіце нас, беражыце сябе. Дзякуй.